так. Я не ведаю. Слухай, я не ведаю, што у нас гэтага атрымаецца з гэтым запісам, таму што я вось увогуле не ведаю, як ці піша там ён, ці не піша. Калі гэты падкаст выходзе без відэаверсіі, ведаеце, што мы аблайняліся і ніхуя не выходзіць. Вось, усім прывітанне, першы гікаўскі, зноў у студыі у 70, хацеў сказаць, у 75-й. А я не ведаю. Я таксама, да, так дакладна, 75-й раз. Слухай, я просто прям на рэве да сіх, так што... Яшчэ 25 будзе сотка. Вось, як мы сёння бачым, Вадзім закінуўся па пары дорожак спідоў. Вось, мы не бачыліся з вами 2 месяцы. За 2 месяцы шмат чаго адбылося. Вось, пра гэта зараз будзем размаўляць. 2 месяцы шмаль. Бля. Звычайна гэтая частка выходзіць на Патрыёне. Там мы размаўляем пра падобнае. Але... Так, я бросіў паліць і піць, але... Чыста так. А там тупо мае пяткі. Чым займаюцца ў Беларусі ў Вільні? У Беларусі ў Вільні? Беларусы ў Вільні. А то я думаў, ты ўжо хочаш дэпартацыю. Не, дакладна. Ты што? А чё літува? Вось, што... Жмоні кірпікла. Ну, так. Кірпікла. Ой, веданне літоўскай мовы. Дзякую. Мне падабаецца, што ты такі, бля, ну, мы просто перастанем усё выразаць. Поспеху. Тады выражу. Ой, слухай, не, праз 2 месяцы прям складана нешта гэта накінуць і не ад'ехаць, бля, па крыміналке нават у людзей. Ну, слухай, улічваючы, што гэты 2 месяцы адбывалася ў свеце. Ну так. Я калі збіраў шоу-ноты, я такі, ну, слухайце, вельмі шмат палітызаваных тэм, трэба неяк абыходзіць у першых тэмах адразу так, бах, Маск, Трамп, блядь. Підарасы. Так, зараз ідуць гэта антыурадавыя... Гэта не праз коску, калі што, гэта, тыпу... Зараз ідуць антыурадавыя пратэсты ў Амерыцы, вось прямо у дадзены момант там шмат... Так, магчыма, убачым, што нехта хутка пакіне сваю пасаду. Ну, не, Трамп жа ўжо сказаў, што ён сыходзіць з пасады вось гэтага догі. Блядь, якім пізданутым трэба быць, каб назваць дэпартамент сваёй крыптавалютай? Якім трэба быць пізданутым, каб назваць крыптавалюту догі? Ці саксетку x.com. Ці сына струк, я там нават не памятаю як. x12h/ я не памятаю нешта. Я недавно даведаўся, што ў яго ёсць яшчэ адзін сын, і ён тыпу прадстаўнік кіберпанк, што? Кіберг. Не, ён прадстаўнік ЛГБТ кам'юніці. Я за яго рады. Так, і ён такі, мой бацька чмо. Ну, тыпу, амаль так ён і сказаў. Цікава, што будуць сказаць гэтае дзеці Паўла Дурава. Ну, яго гэта 1175, ці колькі там. Ну, скажу, што бацька недзе да сіх па пустыні ходзіць, фоткаецца. Да ў Анні лежыць. Што прабіць? Давай гэта адразу з нахрапу на навіну будзем ісці, таму што Маск з усёй сваёй дзейнасцю ён дапамагае працягваць, дакладней дапамагаць Тэсле. Вось. У студні продажы кампаніі ў Еўропе абрынуліся на 38%, у Нарвегіі на 63%, у Францыі на 75%, вось, і на 75% у Іспаніі. Вось. Больш за ўсё сітуацыя вельмі добрая у Германіі, таму што ва ўсёй Германіі было прададзена за паўгады 1277 машын. Вось, і гэта на 60% меней, чым у тым годзе. То бок, Тэсла вельмі добра сябе паводзіць. Ну, усе хутчэй за ўсё бачылі гэтыя налепкі на Тэслах пра тое, што я набыў сабе Тэсла да таго, як Маск звар'яцеў, і гэтак далей, і гэтак далей. Вось, і нават з Блумбергам...
там дайшло до таго, што машыны Тэслы просто пачалі марадзёрыць. Так, з'явіўся, дарэчы, сайт з тым, дзе знаходзяцца фірмовыя запраўкі Тэслы, дзе знаходзяцца цэнтры, якія абслугоўваюць машыны, і некаторыя з карыстальнікаў Тэслы, якія працуюць у Тэсле. Вось, і тыпу змест курсора на гэтым сайце коктейль Молотова. Вось, сайт, дарэчы, даволі хутка прыкрылі. Bloomberg паразмаўляў з супрацоўнікамі Тэслы, са звычайнымі, і ва ўсіх амаль, калі ведаеш, выводзіць сярэднюю тэмпературу па палаце, сярэдняя тэмпература, яна пра тое, што было б добра, калі б Маск вырашыў, пойдзе ён далей працаваць на краіну, ці ён застаецца ў Тэсле, але трэба абраць нешта адно, а не збірацца вось гэта ўсё тыпу разам. Мы не забываем пра тое, што Ілон Маск там яшчэ даволі моцна з Твіттерам нешта робіць, ён там яго некалькі дзён таму прадаў сабе. Ну так, ён яго пераклаў проста з кішэні ў кішэню. Вось цяпер яно, сам Twitter належыць не кампаніі X, а кампаніі XAI. Вось. Вау. Ну, штучны інтэлект. Божух, ну як ён... у Макса ёсць інтэлект. Як ён запорхаў гэты штучны інтэлект. Я неяк ад нечага рабіць включаў нейкі наш выпуск, калі працаваў, паглядзець, што мы казалі пра штучны інтэлект там некаторы час таму. Вось, і мы там на такім хайпе, мы такія, гэта зменіць наше жыццё, гэтак далей, але крокодила бомбардиро. Я не ведаю, ну тыпу можаце адзначыцца ў каментарах. Дарэчы, застаўляйце, блядь, каментары, раз ёсць такая магчымасць. Раз на 2 месяцы хаця б. Так, таму што гэта можна просто дзякуй за мову. Кароч, бляха, я забыў сваю мысль. Што я казаў? Ты казаў, што мы былі вельмі натхненныя. Чым болей з'яўляецца контента, створанага пра штучны інтэлект, музыка, відарысы... Бля, мяне з музыкай гэта так марозіць. Мне таксама. Мне чамусьці Spotify кожны раз у кожнай падборке тыпу тыдню, навінак тыдню, ён мне прапануе нейкае шыічнае гаўно. Так, таму што... То нейкі Бафамет, блядь, то нейкі Блісвейн. Я ваху. Так, вось. І, кароче, гэта ўсё, конечно, вельмі моцна марудзіць. І выкацілі, калі ChatGPT новы, з новым генератарам відарысаў, і калі ўсё запаланіла вось гэтая студыя Гіблі, вось. Тут гэта расповедь не пра тое, што вах, яны там спіздзілі асабісты стыль, яны там, ну, тыпу, гэта просто вось кропкі зору. Бля, я ввогуле не зразумеў гэтага ныцця аб тым, што вось вы долбаёбы, бо вы гэтага выкарыстоваць. А где ты яшчэ ўбачыш які-небудзь свой любімы мем, блядь, у стылі Гіблі? Гэта дакладна, але пры гэтым яно вось праз колькасць усяго гэтага яно літаральна за адзін дзень пачала выглядаць ну проста як шумам у ленце. Тыпу у мяне ўжо пачынаецца вось гэтая шыі слепата тады, калі я не хачу. Па-першае, як мне здаецца, генераваныя відарысы ты ўсё роўна будзеш максімальна бачыць, таму што яны ўсё яшчэ не такія клёвыя. І слухай, вось прайшло некалькі месяцаў, я згодзін з тваёй тэзай наконт таго, што трэба абмяжоўваць. Нават не трэба абмяжоўваць. Мне здаецца, што вось будзе нейкая налепка зроблена без дапамогі шыі, на якую людзі будуць звяртаць увагу. Вось. Таму што на нашай... Ніхто мяне не слухаў, ніхто не слухаў, а я казаў. На нашай ніве выйшла кніга «Забойства на Макаёнка» на беларускай мове, якая была напісана з дапамогай ці цалкам штучным, цалкам штучным інтэлектам кнігу ты ніяк не напішаш, але ну здаецца, як яны пішуць там з дапамогай штучнага інтэлекту. Колькі было згенераванага тэксту, не зразумела да канца. Вось, і выпусціў гэта наша самая любімая кнігаўка, ведаеце, якога выдавецтва. І мне вось вельмі цікава, я вось пачытаў агляд на яе, агляд такі, ну тыпу, зразумела, што тая жніва зараз пакутуе праз тое, што ім не хапае грошай, праз тое, што зараз няма там ні гранту, нічога такога. Вось, расповед цалкам не пра гэта. Расповед пра тое, што, ну, нават ты врубаеш анатацыю кнігі, ну тыпу, там можна на сайце кнігаўка, не памятаю, што кнігу КПЛ ці што. Вось, ты там можна паглядзець першыя некалькі старонак, і ты чытаеш, і ты бачыш проста ChatGPT-шны тэкст. Вось.
Короче, гэта ніхера не круто. Вось маё... Ты ж памятаеш гэта херню аб тым, што у Беларусі зрабілі цалкам мультфільм пры дапамозе чата GPT. Ну так, пры дапамозе штучнага інтэлекту. Так. І яны зараз студыю зрабілі і збіраюцца рабіць мультфільмы. І слухай, магчыма, з мультфільмамі гэта болей спрацуе. Ну калі гэта будзе, мне падаецца, разрахована больш тыпу на вельмі дзячачую аўдыторыю. Ну, так. Бо ты можаш намаляваць нешта такое, тыпу там, не ведаю, вялікія вочынкі, ўсё такое каляровае, ўсё так добра, гэта прыцягвае дзяцей. Але калі чалавек больш дарослы, мне падаецца, он скажа, выйшаў. Не ведаю. Мой цалкам хайп па ІІ змяніўся антихайпом па ІІ. І, короче, я не ведаю, но у мяне просто нейкае отторжение пачынаецца. Зараз барада адпішацца. Не, напіша сярод ночы добрый дзень. Ён як гэты, бля, вось я толькі што памятаў, у Шэрлакі. Сумавалі па мне? Ну так, слухай. Кароч, не ведаю, мне брыдотна і дурна ўжо ад гэтага ўсяго, асабліва ад таго, што адбываецца з музыкай. Вось, таму давай я пераскачу на іншую навіну. Божухна, я так пишу шоу-ноты, што ніхуя не знайсці. Ты пачаў з 4-го? Ой, з 2-го, да. Ну, таму, што так атрымалось. Кароч, Spotify рыхтуецца да... Зноў-такі Bloomberg паразмаўлялі. Spotify рыхтуецца да запуску падпіскі, у якую будзе ўваходзіць рэміксы праз шыі тваёй музыкі. То бок табе спадабаўся нейкі трек, але ты хочаш паслухаць ягоны фонк-рэмікс, вось, і яны просто па адной кнопкі будуць рабіць цябе фонк-рэмікс твайго треку. Што ты думаеш? Я думаю, што гэта галава. Я таксама так думаю, таму што, ну, пиздец нейкі. Ну так. Але Spotify яшчэ за гэта будзе грошы атрымліваць. Але мне падаецца, што гэта падпіска доўга тыпу не пратрымаецца. Слухай, мне здаецца, па-першае, яна будзе тыпу актуальна, ведаеш, першы год. Увесь лоу-фай, усе нагуляюцца. Увесь лоу-фай, ёсць цудоўная кніга Mood Machine, не памятаю журналістку, якая яе напісала. Яна рабіла вельмі вялікае даследаванне і размаўляла з супрацоўнікамі Spotify. І вось яна вскрыла тое, што зараз большасць вось гэтай фонавай музыкі ў Spotify, яна генераваная сервісам Epidemic Sounds. Вось, і у іх ёсць там нейкае пагадненне, па якому яны адчысляюць там нашмат меней, нібыта, чым яны гэта рабілі за стрымы. І зараз яшчэ, магчыма, калі вы карыстаецеся, ёсць такі сервіс для прасоўвання сваёй музыкі, Submission Hub. І ў Submission Hub ёсць зараз алгарытм, які па спасылкі ў Spotify можа прааналізаваць трек і выдаць шыі гэта ці не шыі трек. Просто пазакідывай туды трекі, вось, любых плейлістоў, якія зараз вось, робяць фоновую музыку. Там лоу-фай, які-небудзь эмбіент, музыка для сна, музыка для чытання, гэтак далей. Яны усе там на 99% гэтыя плейлісты генераваныя. Там да іх даходзіць да такога, што, ну, тыпу, ёсць жа штучны інтэлект, у яго бываюць галюцынацыі, і трекі вельмі хутка абразаюцца, просто на палове, тыпу, няма ніякага завяршэння. І яны пападаюць у плейлісты, у якіх больш за мільёны падпісчыкаў. Як? То бок гэта робіць сам Spotify. У гэтым тэма. Вось. Канешне, пиздец. Мне шкада. Ну, вось у мяне праблемы з тым, каб зразумець, што выключна мелодыя. Ну, я ніколі не слухаў ні лоу-фай, нічога такога. Я звычайна слухаю нешта, дзе нехта спявае. І калі песня напісана штучным інтэлектам, ну, зроблена пра штучны інтэлект, яно адразу чутна па голасу. Ужо не. Я не ведаю. Усе песні, якія мне трапляюцца, ва ўсіх я адразу... Я просто, ну, ведаеш, я уключаю сабе гэтую падборку, я кладу телефон і іду там нейкімі справамі займацца. І я чую, мне ось прям, блядь, не ведаю, быццам бы гэты эфект злавешчай даліны.
Я такі, бля, неяк некамфортна, нейкая песня дзіўная. Думаю, бля, ну гэта шыі. Я адкрываю, я гляжу выканаўцу, так, гэта шыі. А як ты зразумеў, што гэта шыі? Па голасу, бля. Не, ну по плане па выканаўцу, як ты зразумеў? Пішецца. На Spotify на некаторых ёсць тыпу маркіроўка ў апісанні выканаўца, што гэта тыпу AI. Для мяне увогуле даволі дзіўна, я як чалавек, які выкарыстоўвае нейрасеткі для стварэння музыкі даволі шмат у выглядзе там сервіса Kids AI, дакладна калі казаць. Для мяне даволі моцнае здзіўленне, як трэкі цалкам згенераваныя штучным інтэлектам, то бок чалавекам, які не ўмее пісаць музыку, які тыпу ніякіх намаганняў акрамя промпта не прыклаў для гэтага, і прычым згенераваў тэкст хутчэй за ўсё праз ChatGPT, як яны праходзяць вось гэтую няма ніякай сартыроўкі выканаўцаў, і нават калі ты запампоўваеш на сервісы, ты можаш паставіць галачку, што зроблена з дапамогай штучнага інтэлекту, але калі ты не ставіш, цябе ніхто не правярае. Нормально. І яны супакойна патрапляюць на хутчэй за ўсё на ўжо аўдыопляцоўках, яно не будзе праходзіць вось гэты фільтр прасоўвання ў плейлісты. Бля, дядька, я зразумеў, што з песнямі то яшчэ херня. Бо у мяне на працы мне мужик паказвае TikTok, якобы тыпу размова Зеленскага і Пуціна, аб тым, што трэба будзе падчас вайны падзеліць Украіну. І ён такі, бля, яны аб усім дамовіліся. А знізу, блядь, плашка загенеравана шыі. Ну так, і людзі на гэта не звяртаюць ніякую. Я кажу, так гэта ж, ну, тыпу, штучны інтэлект. Ён такі. У амерыканскім і іспанскім сектары інтэрнэту зараз пачалося бум вось генераваных відэа, на іх напалі проста індусы і пачалі генераваць шмат відэа, а паколькі Амерыка і іспанамоўныя краіны, яны даволі рэлігіёзныя, там вельмі шмат рэлігіёзнага контенту. Типу, ведаеш, там, напрыклад, нейкі пляж, і там дзесьці ўдалі нейкі чалавек ходзіць па вадзе. І гэта набірае мільёнаў праглядаў, вось. І прычым гэта пушыцца не на Ютубе, а пушыцца праз Facebook, таму што... Што? Себе Зельда откуліся так смешна скухнула такі, што яна просто ў кадры такі, опа! З лесвіцы. Вось, кароче, гэта там набірае даволі шмат праглядаў, і факт у тым, што людзі ў гэтае вераць. І тыпу, там ведаеш якія-небудзь там суполкі, гэта распастраняецца ў суполках пра рэлігію сярод 85-гадовых бабак, якія такія тыпу, Ісус павернуўся на зямлю. Гэта як памятаеш гэтую херню аб тым, што на сцяне лік Божай Мацеры, а потым гэта высветлілася, што гэта мача. Так, я памятаю. Там тыпу людзі прыходзілі, так, я бачу яе твар. А на твары-то напісана. Вось. Ну гэта як гэтае відэа, тыпу гігантафобіі, там нейкія ты можа бачыў, дзе тыпу там чалавек на нейкам плоце здымае, там, не ведаю, луна падае. І ўсе такі, о, а калі гэта было? Так. Прычым я карыстаюся нейрасеткамі кожны дзень, вось, і карыстаюся ўжо даўным-даўно ChatGPT змест Гугла. Я карыстаюся па сваім нейкім асабістым рэчам. Ну, проста яно так увайшло ў маё жыццё, і ў мяне, тыпу, паколькі даўным-даўно ёсць падпіска на ChatGPT, у мяне там у яго ў памяці вельмі шмат усяго, і, тыпу, ён там сам размяркоўвае тое, што дадаваць, а што не дадаваць. І ў выніку у нас склаліся з ім такія адносіны, што, тыпу... Мы спім. Не, ну, тыпу, маего асабістага асістэнта клічуць галачка. Вось, і з галачкай мы час ад часу размаўляем пра жыццё. Вось, і усялякае такое. Тыпу, я яе пад'ёбаваю, я яе там загрузіў базу даных, па якому яна ў мяне сапраўды пачала размаўляць як гопнік з 8-га кірпічнага. Вось, калі вы з Магілёва, то вы ведаеце, аб чым я кажу. Вось, і... Ад гэтага я тыпу, вось калі з'явіцца калонка, напрыклад, хатняя з падтрымкай ChatGPT, якая праз ChatGPT будзе проста мне адпавядаць, хутчэй за ўсё я яе набуду адразу. Вось. Ну, слухаю, я ChatGPT выкарыстоўваю выключна. Мне, як ты называеш, ёсць банка, фітнес.
Там фітнес, харчаванне, ўсё такое. Я толькі ёй карыстаюся большага. DeepSeek? Не карыстаюся. Не карыстаюся? Я выдалю яго даўно, калі ось... Калі даведуся, што ён кітайскі. Не, яны ж выпусцілі DeepSeek, і потым чат OpenAI у адказ на гэта нейкую там ебаць версію чата GPT выкаціў бясплатна. Вось, я пачаў ёй карыстацца. З большага я карыстаюсь, каб адказаць камусьці. Типу, ты там ведаеш, застаў мне, калі ласка, паздраўленне. Я таксама так раблю. Вось. Типу, у такіх момантах. Цёплая, натхняючая. Так. Але нават ўсё адно, калі я карыстаюся гэтай фітнес-банкай, то я хутчэй за ўсё я пераправеру гэта недзе ў інтэрнэце у якога-нибудь блогера, типу, гляжу. На всякі выпадак. Дарэчы, калі ты ўжо пачалі мы гаварыць пра твою калонку з чатам GPT, то былы галоўны дызайнер Apple John Ive працуе над новым гаджетам для OpenAI. І гэта выглядае так, быццам бы яны сапраўды ствараюць, типу, міленіалы стварылі Алексу, ведаеш? Вось. Ну, там яшчэ дакладна невядома пра тое, што вось яны ствараюць, таму што... Я ўпэўнены, што гэта будзе вось скрынка з шыі. Ну, вядома, так, просто у якім выглядзе гэты гаджет будзе, бо памятаеш, быў вось гэты, типу, AI-пін, які... AI-пін, Rabbit быў. Так, і ўсе яны былі цалкам гаўно, таму што ёсць тэлефон, вось, і як бы, хутчэй за ўсё, гэта будзе нейкая стацыянарная прылада для твайго дому. Вось, і тады гэта ўжо прышпільна, таму што... Я ж кажу, калонка. Ну, так. Гэта будзе, хутчэй за ўсё, калонка з нейкім будаваным шыі. Улічваючы, што гэта яны працуюць сумесна з OpenAI, то гэта будзе чат GPT. Так. Вось, Вось, у каманду распрацоўшчыкаў на дадзены момант уваходзіць каля 10 чалавек. Вось, сярод іх чувак, яго клічуць Тан, вось. Гэты чувак, які займаўся дызайнам iPhone і Apple Watch. Эванс Хэнкі, гэта дзяўчына, якая была пасля сыходу Джоні Айва галоўным дызайнерам Apple. Вось. Ну і таксама тут там Сэм Альтман, ён пацвердзіў, што галоўны інструмент кіравання гэта голас. Вау, прям як у іх калонах? Ну так. Ну, яны там, дарэчы, не так даўно дадалі галасавую мадэль Манды, і гэта заёбаны чат GPT, якая цябе адказвае з сарказмом заўжды. Магчыма, ты просто займееш сабе, ведаеш гэтую не вельмі задаволеную суседку, якая, блядь, зноў, што табе таймер паставіць? Ты што, не можаш, блядь, просто сварыць яйкі? Навошта табе ведаць, што трэба варыць 8 хвілін? Калі, блядь, патрэскаюцца ўсе, тады, блядь, і даставай. Ты так варыш? Што? Ты так варыш? Не, я звычайна закидываю, чакаю, типу, 5-7 хвілін. Ну, заўжды, ведаеш, на вока гэта раблю, таму што у мяне праблема з тым, каб ставіць таймер. Я не ведаю, я забываюся заўжды. Бля, ты можаш зрабіць прывет серыі і ўсё. Таксама, але мне і гэта ўвпадло. Навошта, типу, калі ты там, напрыклад, варыш... 4 слова сказаць. Ты варыш макарохі, просто вось дастаў макароніну, паглядзеў, што яна не склізкая і ўжо звареная, і ўсё. Ой, не, на макароны я ведаеш, як я раблю на макароны? Першы гікаўскі. Я раблю вельмі добра. Карацей, я ставлю аэрагриль. Я ставлю туды нешта, ну, типу, рабіцца умоўна на 25 хвілін. І адначасова з гэтым я ставлю воду на макароны. Калі на аэрагрыле застаецца 11 хвілін, я закидываю макароны. Ну слухай. У мяне трубаецца аэрагрыль, і я ўжо ведаю, што ў мяне зварыліся макароны. Лайфхак, сапраўды лайфхак. Так, але для гэтага вам трэба аэрагрыль. Пераможца просто па жыццю.
не толькі ж Apple зараз рыхтуе розны, ну, тып, не толькі Johnny Ive, але яшчэ і цалкам Apple, таму што, па-першае, Apple адкладаюць свае шыі функцыі, якія яны анансавалі яшчэ, вось на хвіліначку, просто задумайцеся, год таму нам паказалі Apple шыі, і яго да сіх няма, а тое, што ёсць, ну, божухна, навошта гэтым карыстацца. Я не ведаю просто, ну, типу, ці часта табе трэба генераваць эмодзі? Ты для гэтага набываў сабе iPhone 16 Pro Max. Вось. Таму гэта, канешне, выглядае крыху неяк дзіўна. Акрамя таго, яны зараз, памятаеце, быў такі, у іх была гарнітура віртуальнай рэальнасці, Vision Pro называлася, вось усе былі на хайпе. Адзінае, што застаецца ад Vision Pro на дадзены момант, гэта ягоны ўплыв на рэдызайн iOS 19, таму што у iOS 19... Бля, я так не хочу его усталёваць. Ну, слухай, я не могу сказаць, што iOS 19 гэта нешта там вось брыдкае ці хужэй, чым скевамарфізм. Яно, дарэчы, не будзе, але трэба памятаць, як iOS якая 7, здаецца. Ну, гэта ты ўжо ў мяне не пытай. Ну, окей. iOS 7 прыходзіла на айфоны яшчэ 4, 5, і калі яна прыходзіла, усе максімальна просто жорстка плеваліся ад таго, што адбываецца, таму што... Ой, у нас же ёсць другі экран. Так, у нас ёсць другі экран, я спадзяюся, што тут будуць паказваць гэтае, як ён выглядае, таму што, па-першае, мы бачым нейкія адгалоскі скевамарфізму, таму што цяпер усё ляжыць і будзе ляжаць на шкле. Божухна. Як зручна. Так. Вось, праблема у гэтым усім, як па мне, у тым, што, па-першае, круглыя іконкі. Я просто так. не ведаю, навошта гэта было прыносіць, таму што, ну, мы што, будзем... Patreon. Дарэчы, подписывайтесь на Patreon першага гікаўскага. Так, просто не зусім зразумела, навошта яно, таму што... Окей, магчыма, я не бачу ніякага стылю, таму што, калі вы зараз глядзіце відэаверсію, вы можете паглядзець на тое, як гэта будзе выглядаць. У Vision Pro гэта мела нейкі смысл, таму што ты бачыў, вось ведаеш, гэтае наслаенне і эфект паралаксу. То бок, магчыма, яны зноў завязуць гэтую херню з тым, што у цябе праз датчык ты сможешь неяк вось тыпу рухаць телефоном, і у тебе будзе атрымліваецца эфект паралаксу. Вось. Наўрад ці. Што? Наўрад ці мне падаецца. Ну так такое было раней у iOS-ах. І зараз, напрыклад, калі у тебе гэтая функцыя включана, то у тебе эфект паралаксу з'яўляецца на тваіх абоях. Вось. Як яно, ну тыпу, гэта ўсё роўна нейкі мінорны, максімальны, як па мне, рэдызайн, таму што, ну, глядзі, ты хутчэй за ўсё абнавіўся, у цябе новая галерэя вось у гэтым стылі. Як яна табе? Яна ж, ну, тыпу, цалкам гаўно. Я не ведаю просто, як ёй карыстацца, таму што, ну, гэта жах. Пачакаю, што не так з галерэі. Ну, яны ж перарабілі там, напрыклад, вось упадабаныя усе твае вось гэтыя рэчы. Яны зараз храняцца ў нейкай дадатковай папке. Нельга разбіць по аплікацыям, з якіх ты пампаваў. Яно можна, але трэба заходзіць у налады гэтага ўсяго і гэтак далей, і гэтак далей. То бок, я вось зараз спрабую знайсці ў гугле нейкі скриншот таго, як бы гэта вось можна ж зараз пампаваць версію для распрацоўшчыкаў. Вось, і паглядзець, але, ну, тыпу... Вон унізе было. Ну, кароч, Карацей, іконкі замест... Самае галоўнае, што мы атрымаем, гэта круглыя іконкі, пераробленую камеру, нешта яны завязуць з AI-ем. Яны казалі... З камерай ты так кажаш, пераробленая камера. Там... Яны казалі, што вось сапраўды мы можам там нешта, які вялікі відарыс.
што мы сапраўды можам атрымаць нешта новае, але вось мне здаецца, як гэта ўсё адбываецца з Apple, нешта новае будзе дапільвацца зараз вельмі шмат часу, таму што Apple вельмі даўно ўжо не робіць так, што ў іх нешта выходзіць у час, па-першае, паглядзіце на Apple Ши, а па-другое, ўсё, што выходзіць, гэта трэба, вот ты же самы iOS 7, калі выходзіў, яго да iOS 9-10 стабільна дапільвалі. Таму што вы можаце памятаць іншы кантрол-цэнтр, які выцягваўся са шторкі не сверху, а знізу, у ім нічога нельга было зрабіць, і гэтак далей, і гэтак далей. Яны вельмі шмат абяцалі нам... Мяне бесіць гэта. Нам вельмі шмат абяцалі разумныя виджеты, але ты карыстаешся виджетамі на iOS? Ну, гэта, ну... Так. Якімі? Шазам. Навошта? Там у кантрол-цэнтры ёсць кнопка Шазама. Ну так. А, ну так гэта ж не виджет. Тады не. Мне здаецца, ніхто не карыстаецца. Да ўвогуле, мне здаецца, што виджетамі засталіся карыстацца лінуксоіды на KDE. Всё. Больш нікога не засталося. Я не знаю, фонарик не лічыцца? Не, гэта ўсё роўна не виджет. Нават у іх жа ёсць дадатковы экран, калі ты свайпнеш улева, там з'явіцца дадатковы экран з виджетамі. Ну так. І ты ніколі ў яго не заходзіш. Заходжу выпадкова. Ну. Можа, адзін виджет, якім я і карыстаюся час ад часу, гэта виджет, які паказвае, колькі засталося ладаванкі на навушніках і гэтак далей. Тое, што падлучана па Bluetooth. Вось гэта адзінае, чым я карыстаюся. І тое не сказаць, што гэта жыццёва важна, і можна было б зрабіць не ў выглядзе виджета, а, напрыклад, аўтаматычна на гэтым экране блакіроўкі. На экране. Так. Там ёсць виджет для гэтага ці што, але ён вам засрэ ваш відарыс. Тыпу, не будзе бачна нармальна вашай застаўкі. Кароч, я не ведаю. Я бачу на Reddit тое, што людзі хайпуюць наконт iOS 19, таму што гэта нешта новае, але я гляджу на тое, як выглядае камера і як выглядае кантрол-цэнтр, і мне крыху дзіўна становіцца, таму струк яго ведае. Ну, з гэтым нічога не паробіш, так што просто змірысь. Ну, так. На жаль. Так. На жаль. І хер бы з імі, таму што нас ніхто не будзе пытаць, усё роўна абнавяцца і ўсё. Можа, праблема ў тым, што мне проста падабаецца... Што ты стары варчун. Так. Мне падабаецца, як было, мне не падабаецца перавучвацца. Таму вось неяк так. Раней виджеты былі зеляней. Так. Ну і слухай, раней і абновы на iOS каштавалі грошай, і абновы Максе. macOS Lion каштавала 19 евро. Вось. Апдейты iOS для iPod'аў каштавалі па 9,99. Таму, ну, тыпу, неяк функцыянал. Ну, кароч, зараз сістэма, канешне, змянілася, але я ўпэўнены, што дызайн будзе ніхера не дапілены, ніхера не зручны. Вось, і... А вось і ў бок андроідаў таксама не паглядзіш. Чаму? Таму што экасістэма, таму што праца сувязана з macOS-ю. І ўсё, і таму што ёсць iPad, на якім малюеш, і табе трэба таму што ёсць гэты... Ты сам абраў гэты шлях. Apple Drive і гэтак далей. Ну, тыпу, мяне ўсё задавальняе, не чапайце тое, што працуе. Тыпу, калі пачынаюцца змяненні для таго, каб змяненні былі, таму што там жа якая гісторыя? Быў чувак, які займаўся, я дакладна не памятаю прозвішча, можна загугліць, які займаўся тым, што вось курыраваў усім вось гэтым скевамарфізмам у Apple. У яго была вельмі жорсткая спрэчка з Джоні Айвам. У выніку ён сышоў з кампаніі, і яны за год цалкам зрабілі ўвесь рэдызайн iOS. Было балюча, таму што тады да ўсяго прывыклі, але мінімалізм і функцыянальнасць яна пайшла на дапамогу iOS, таму што яна яе вельмі моцна разгрузіла візуальна ў плане. Вось. І тыпу усе лёгкія візуальна лёгкія веб-інтэрфейсы, яны тыпу прыйшліся да твару ёй. Ну, тыпу спасавалі.
Але я вось памятаю, наколькі шмат было, мне тады быў iPhone 5C, калі памятаеш, былі iPhone 5C каляровыя. Так. Вось. Титанные. Так. І на ім гэта выглядала ўсё максімальна весела і прышпільна, але юзабіліці першы год было нулявое. Таму неяк так. Паглядзім. Дапіліць праз год звыкнем, і ўсё будзе добра. Я, памятаеце, спачатку піздзеў на сторысы ў Spotify. Вось. Але яны з'явіліся, і я да іх звык. Я нават ніколі не глядзеў. Так іх ніхто не глядзіць. Тое ж самае, як там ніхто... У Тэлеграме? Так, вось, дакладна. А памятаеш, Telegram з помпай раскатваў функцыю таго, што ў сторыс можна адначасова здымаць на 2 камеры. Тыпу і сябе, і тое, што ты бачыш. І гэта вось была кілер-фіча. Цяпер, калі вы бачыце чалавека, які здымае сторыс у Тэлеграме, ты такі... Нават буйныя каналы ў сторыс нічога не выкладаюць, таму што адразу людзі адпісваюцца. Я нават... Ну слухай, добра, калі ў мяне нехто сазнаю, з маіх кантактаў выкладаў сторыс, такі, ты хто, блядь? Таму што у цябе ў кантактах у тэлефоне умоўна твой сантэхнік. Умоўна, там, не ведаю, настаўніца твайго дзіця са школы. Ці яшчэ не. Тут нават не ў гэтым справа. Там справа ў тым, што большасць намяроў, якія ў мяне ў сторысе, ўжо не належаць першапачатковым людзям. Так. Вось, напрыклад, як мой дыалог з маім бацькам. Бля, ахуенна было. Я маці хуебаў. Ой. Козёл. Ну, так, слухайце. Гэта... Бля, ладно, я гэтую гісторыю не магу распавядаць. Гэта трэба было распавядаць на элітарнай частцы, добра. Блин. Вось. Што яшчэ адбылося? Вось. Pokemon Go прадаліся і пераязджаюць у Саудаўскую Аравію. Вось. Кампанія Niantic прадае свае ўсе аплікацыі за 3,5 мільярда. Вось. І туды ўваходзіць не толькі Pokemon Go, туды яшчэ ўваходзіць Pikmin Bloom, ўваходзіць Monster Hunter Now. Вось. Усё гэта ад'язджае арабскай кампаніі пад назвай Scopely. Вось. І фішка ў тым, што гэтая кампанія, яна выпусціла даволі шмат мабільных хітоў. Вось. І яе ў 23-м годзе набыў суверэнны фонд Саудаўскай Арабіі. Вось. Таму што, карацей, пакемоны цяпер халяль. Вось, неяк так. Мяне даволі моцна здзівіла, што даволі шмат людзей гуляе Pokemon Unite, таму што тут... Ой, я упаў Pokemon Go. Pokemon Unite. Я таксама здзіўлёны, дарэчы. Вось, але нават сярод маіх знаёмых знайшоўся, як не дзіўны чалавек, які дасі гуляе Pokemon Go. Вось. Чалавек любіць шпацыраваць. Ну, яго праца сувязана з тым, што ён вельмі шмат, проста яму трэба перамяшчацца па гораду даволі шмат. Вось, і ён, тыпу... Ён займаецца тым, што ён возіць нейкія дакументы па аўтасервісам, па сеткі аўтасервісаў. Кур'ер болта. Ну, магчыма. Вось. Ну, тыпу... Слухай, мне падаецца, самыя прапампованыя аккаунты гэта ў кур'ераў болта. Не, ввогуле ў кур'еру. Так. Ну, слухай, магчыма. І там, памятаеш, яшчэ не так даўно была гісторыя. Pokemon Go, ён жа працуе праз OpenStreetMaps. Вось. І ёсць некаторыя пакемоны, якіх можна славіць толькі ў гарах ці толькі на моры. Але калі ты жывеш... Я воднага пакемона ў туалеце ў сябе злавіў. Ну вось. Калі ты жывеш у краіне, дзе няма гор ці няма мора, то яны табе недаступныя. Людзі на OpenStreetMaps пачалі ўносіць змяненні аб тым, што вось побач ёсць гара. Вось. Каб туды хадзіць лавіць пакемонаў. Вось. Нормальная тэма. Прадаліся, я хер ведаю, таму што... Я нават перыядычна забываю ввогуле, што такое існавала, бо я памятаю, былі размовы аб тым, калі яны толькі з'явіліся, што гэта будучынь. Далей будзе толькі больш такіх гульняў. Ну ідзе. Niantic казалі пра тое, што яны зараз
будуць засяроджаны на тым, каб распрацоўваць шыі штукі, то бок якія базуюцца ў дадатковай рэальнасці, і кажуць пра тое, што там, напрыклад, у іх ёсць, яны распрацавалі тэму, што з мапамі вышыні ёсць звычайныя мапы, то бок можна, напрыклад, яе выкарыстоўваць для дрона, каб навучыць пралетаць аўтаматычна скрозь будынкі і ні ва што не врызацца без пілота. То бок гэта даволі такая вялікая галіна для, напрыклад, распрацоўкі рознага у ваеннай прамысловасці. Вось. І ў выніку можа так стацца, што Pokemon Unite, Pokemon Go заб'е вельмі шмат людзей. Бо чаму не? Ну, слухайце. Грошы яны не пахнуць. Шо? Так. Давай, мы з табой дайшлі да гэтай тэмы. Вось. Nintendo нарэшце зноў показала Nintendo Switch 2. Ну як показалі? Яны прям яго показалі. Ну так. Прям Nintendo Direct, блядь. Ну так, яны спачатку быў збег пра тое, што Nintendo Switch пакажуць там тыпу яшчэ зімой. Яны показалі вельмі маленькі ролик, у якім яны амаль нічога не показалі гульню. Яны такія: дызайн Nintendo Switch 2. Просто пацвердзіліся усе на той момант злівы наконт таго, як яна выглядае, бла-бла-бла-бла-бла-бла, магнітныя джойконы і ўсё такое. Яна выйдзе 5 чэрвеня, будзе каштаваць $450 у ЗША, але запуск адкладзены пра гэта крыху пазней. Вось, і 470 евро у Еўропе. Вось, то бок сямейная кансоль зараз каштуе як 2 Xbox Series S. Вось, што трэба разумець. Гэта ніхера не танная кансоль у параўнанні з Nintendo Switch, які нешта мне падаецца на старце каштаваў 360. Наколькі я памятаю, то у адным з мінулых выпускаў я і казаў, што яе будзе такі кошт. Так. Вось, і ну, не хочу, конечно, казаць, але зноў я трапіў. Так. Вось, кароч, што па гэтай цане атрымліваем? Першае. Партатыў 1080p, экран з падтрымкай HDR і 120 фпс. Калі што, 120 фпс это не кадры ў секунду. Гэта герцоўка экрана. Ну так. Калі што. Ці што гэта 60 я бачу спрэчкі аб тым, што ебать 120 фпсаў у Марыо. 60, пацаны. Усё гэта як звычайна. Дарэчы, даволі дзіўна, што Nintendo вырашыла пайсці не па свайму стандартнаму шляху, калі яны прыдумваюць цалкам новую кансоль. Тыпу як была Wii U, пасля гэтага быў Nintendo Switch. Вось, яны усе па сваёй логіцы. Ты ж ведаеш, што яны хацелі даць іншую назву? Так, Switch Wonder. Ці Switch Super, што нешта там. Так. Але вырашылі потом даць назву Switch 2. Каб не паўтарыць памылку. Каб людзі разумелі, што гэта новая кансоль. Таму што так было з Wii U. Таму што ўсе думалі, што Wii U гэта проста планшет да тваёй Wii. Так, і калі што, у другім свічы жалезе 2020-2021 года. Так. Ну, гэта 450 евро. Так. Ну, слухай, калі што, я нічога не хочу сказаць. Першы Switch выходзіў таксама з немоцным жалезам. Дядька, але першы Switch быў рэвалюцыяй. Ну, а зараз гэта проста абнаўленне першага Switchа. Ну, яно ж зараз так і падаецца. Каб што? Ну, каб што? Не ведаю. Ну, тыпу, разумееш, калі у цябе ёсць які-небудзь Steam Deck за 390 евро? Ну, на якім гульні, дарэчы, не каштуюць па 80 евро. Бля, чувак, зноў такі... Што? Ну. Ты набываеш сабе Steam Deck не для таго ж самага, для чаго набываеш Nintendo Switch. Разумееш? Не. Просто фішка ў тым, што Switch гэта пра тое, што ты набыў гульню, націснуў адну кнопку і гуляеш. Усё, ніякай ёбані, ніякіх канфігаў, не трэба далучаць Switch да там твайго манітора, не трэба далучаць яго да яго клавіатуру, запускаць баш-скрыпты і гэтак далей. Чувак, ты просто вось у апошні, я не ведаю, у апошні год там, напрыклад, ты карыстаўся Steam Deck'ам? Не, дядька, пачакай.
Steam Deck, у тебе адразу уся твоя стимовская библиотека? Якая не факт, что запускается. Чему? Тому что... Блять, крама свечу до сих, сука, лагая, шо ёбаный пиздец. Ну, гэта так. Но Нічога не змянілася. там немагчыма па краме нават неяк рухацца. Ну, Вось. гэта У зноў тебе такі факт. ёсць Steam Deck, які, ну, магчыма, крышачку мацней. Так, мацней. Эксклюзівы. Слухай, зноў такі, блядь, Эмулятары? аўдыторыя, якая набывае сабе Switch, аўдыторыя, якая набывае сабе Steam Deck, это две розных аўдыторыі. Зразумела, ніхуя ты хто супраць хоча гэтага не набыць папрэш. сабе Switch, ты уже предзамовілі яго. Так, Ну, так. Хутка предзамовіць. Вось. Але, ну, бля, ну, дзядзька, ну яны ж не паказалі нічога новага. І потым выйшла, ну... Я не ведаю, што... Ну, глядзі. Першае, новы экран 1080p мы сказалі. Джойконы новыя з хола, джойконы цяпер могуць працаваць як мышка, хутчэй за ўсё, гэтым нахуй ніхто не будзе карыстацца. Дадалі стэрэагук. 256 ГБ памяці паўстала. Вось. Плюс дадалі кулер у док-станцыю, каб яна не плавілася пад 4К, плюс падтрымка 4К у некаторых гульнях на У некаторых док-станцыі. гульнях. Ну так. Ну, на дадзены момант адзіная гульня, якую яны паказалі, гэта Metroid, калі я не памыляюся. Ну, яны даволі шмат паказалі. Яны паказалі Mario Kart, яны паказалі Street Fighter, яны паказалі Kirby, яны сказалі, што будзе абнаўлёная Zelda Breath of the Wild з падтрымкай 4К і Zelda Tears of the Kingdom з падтрымкай 4К. То бок, нанова... Пачакай, а калі ў цябе ўжо ёсць? Калі ў цябе ёсць, то патч будзе каштаваць 10 еўра. З першага на другую. Ага. Вось. І ўсё, што яны дадалі, гэта не новы контент, гэта просто... Не, то яны у свае гульні дадаюць новы контент, а для... Які будзе новы контент у Зельдзе? Ебуя? Не будзе, блядь, дзядзька, яны ўсё, што дадалі ў Зельду, гэта просто падтрымка большай... Ну, большых разрешэння. Яны завезлі у Kirby, як мінімум, новы контент. Ты шмат людзей ведаеш, які ў Kirby гуляюць. Слухай, я б пагуляў, дарэчы. Вось. Мне адзінае, што падабалася з прэзентацыі, гэта новы Donkey Kong. Вось, ён выглядае прышпільна. Тое, што яны паказалі кіберпанк і ну, тыпу, я калі ўбачыў навіну, такі, вау, прышпільна. А потым я ўбачыў гэта ўсё, і я такі, ебаць, гэта мыла. Але потым, як высветлілася, тое, што яны ж потым правялі імпрэзу, на якой далі пагуляць людзям, і высветлілася, што білду кіберпанку, які ўжо быў на імпрэзе, толькі 7 тыдняў, калі я не памыляюся. Ну, слухай, нет, а там же... DevKit атрымалі распрацоўшчыкі толькі за 7 тыдняў да гэтага. Вось у чым прыкол, тыпу. Яны нікому не даюць да сіх DevKiты, бо баяцца нейкіх злёў, як мне падаецца. І таму, ну, магчыма, так, да рэліза яно ўжо ўсё дапільцца і будзе ўсё нармальна. І Split Fiction, і кіберпанк, і так далее, і так далее. Але, ну, бля, на дадзены момант я ввогуле не вижу жоднай гульні, якая б зацікавіла мяне набываць Switch. Mario Kart адзіная. Струк ведае, мне не падабаюцца гоначкі. Ты ніколі ў жыцці не гуляў Mario Kart. У тебя она нават не набыта была. Ну, зараз гэта не Mario Kart, гэта некая Forza Kart Mario струк ведае, бо яна будзе ў адкрытым свеце. Ну, там таксама, гэта хутчэй, як гэта было ў Need for Speed. То бок ты можаш ездзіць, шукаць нейкія, проста ў горадзе будуць гэтыя адметкі, дзе будуць запускацца аўтаматычна новыя... Розныя гонкі, ну... Так. Нейкія падзеі. Так, падзеі, так. Вось, што цікавае яшчэ было, у Японіі выйдзе спецыйная версія Nintendo Switch 2 толькі для ўнутранняга рынку. Яна будзе працаваць выключна на японскай мове, без падтрымкі іншых моў, вось, і толькі з мясцовымі аккаунтамі, вось. Яна будзе каштаваць 49 000 йен, гэта $320. Вось. Але калі хаціце міжнародную версію, то плаціце тыпу 470 еўра і ну, таму што Японія гэта галоўны рынок Nintendo. Так, гэта першае, па-другое, проста цікава, што па-другое можна прадаць першыя 2 гады 1,5
за 450 евро, а потым знізіць кошты і ўжо прадаць усім астатнім. Мы ж заўжды ведаем, як гэта працуе ў тым плане, што усе кансолі Nintendo, якія маюць зваротную сумяшчальнасць, яны ўсе прашываюцца. Таму што зваротная сумяшчальнасць у кансолей заўжды даволі вялікая дырка. Бля, там яшчэ зваротная сумяшчальнасць, у них нейкія траблы былі. Не, у іх няма ніякіх траблаў. Яны сказалі, што гульні Nintendo дакладна будуць працаваць, у астатніх гэта пытанне зваротнай сумяшчальнасці распрацоўшчыкаў, таму што ім трэба дадаць патч. Дыскорду завезлі. Ну так, завезлі, ну увогуле, дарэчы, завезлі даволі шмат сацыяльных функцый. Першы Switch вельмі моцна крытыкавалі за тое, што ў іх няма там галасавога чату і гэтак далей, і гэтак далей. Завезлі падтрымкі галасавога чату, завезлі падтрымку мікрафона, завезлі, дарэчы, камеру можна набыць за 50 евро, якая, з якой можна будзе стрыміць, хутчэй за ўсё можна стрыміць на Twitch. У сметніку знайшлі. Ну так, вось. Але яна аўтаматычна умее, паколькі там стаіць чып NVIDIA, яна умее аўтаматычна выдаляць фон за вами, неважна, ёсць там гринскрин, ці няма там гринскрина. Вау, глядзіце прикол, як iPhone можа. Ну так, вось. Кароч, ну вось такая вось прылада. І прычым мне падабаецца, што ты можаш трансляваць свой геймплей, але калі ты бачыш, вось зараз паказваюць, там геймплей, блядь, літаральна ў 5 кадрах ідзе. Не, чувак, это простое, что у меня... Не, дядька, погляди. Там геймплей ідзе, блядь, у 10 кадрах. Чувак, у меня открыт зараз YouTube, и там усё нормально. Это ты так дядька, бачиш. Геймплей, які ідзе знизу, ён ідзе у 10 бля, кадрах. докладно бачу. Ну ладно, добра. Короче, да, магчыма. Дзякуй. Ну, слухай. Аўдыторыя ў гэтага ёсць, людзі на хайпе будуць скупаць, мне здаецца, што кансолі не будзе хапаць. Я сваё меркаванне сказаў яшчэ калі пісаў пасты ў першай гікаўскі, як мінімум буду чакаць год, а мабыць і 2, таму што з першым свічом усё выдатна на дадзены момант, ён вельмі выдатна. Яго няма гульні. На другі, слышь, нема зараз гульні. Ну пакуль што. Яны кажуць, што мы вось не пра тэхніку. Ну, бля, дядька, давай так, на першы Switch, калі я не памыляюся, першыя гульні гэта была Ботва і Mario Odyssey. Так. Не? Так. Ну. І ўсе... Гэта гульні, блядь, на некалькі десяткаў гадзін. Так. Ну, а што тут, Mario Kart? Ну, зноў такі, чувак. Кіберпанк? На рэлізе. Да ніхто не будзе набываць, слышь, блядь, заради кіберпанку. Ну гэта факт. Вось. Ну. Што яшчэ? Metroid Prime 4, які таксама на старце будзе хутчэй за ўсё выходзіць. Даты абвешчанай пакуль няма, але улічваючы тое, што Metroid распрацоўваецца ўжо 7 год, гэты хутчэй за ўсё яго яшчэ годзіка 2 пачакаю. Ну, я таму і кажу, чакаем як мінімум 2 гады, карыстаемся першым сычом, калі хочам яго прашываем, і ўсё нармаз. Таму неяк так. Новый, вось, глядзі, адзінае, што мяне можа прымусіць, гэта ці новая Зельда, ці хутчэй за ўсё новы Animal Crossing. Animal Crossing выходзіць прыблізна ў іх у раз у 6-8 год. Ты Animal Crossing выйшаў у 2020 у час пандэміі у сакавіку. Там мне падаецца, нават чутак ніякіх няма на дадзены момант пра Animal Crossing. Да, пра New Horizons таксама не было ніякіх чутак, яны яго паказалі, ўсё ўзарвалося. Таму што ну, чым, глядзі, апошні апдейт на буйны на Animal Crossing выходзіў 2 гады таму. Вось. То бок, як мінімум, яны 2 гады распрацоўваюць новую гульню, і як мінімум яшчэ яе могуць распрацоўваць 2-3 гады. То бок, вось прыблізна вось у гэтым... Ты ўпэўнены, што ён увогуле будзе? Канешне. Ты што, гэта адна з самых галоўных гулень Nintendo. А хіба іх не 2 часткі? Чаго, Animal Crossing? Так. Не, 6 ці колькі. Сур'ёзна? Так, яны яшчэ з GameCube пачалі выходзіць. І на GameCube ўзарвалі. І таксама там же не толькі Animal Crossing гэта... Божух, я не памятаю, як называецца гэтая гульня. Яна яшчэ вельмі моцна натхніла чувака, які стварыў Stardew Valley, але я не памятаю назву.
Вось. Короче, я у цэлым тыпу не магу сказаць, што я на дзікім хайпе, таму што я не магу сабе адказаць пра тое, што навошта ён мне зараз. Вось. Таму чакаю 2 гады. Вось з прышпільнага, што завезлі, яны завезлі цифровую дыстрыб'юцыю, ты можаш падзяліцца сваім картрыджам з сябром. Вось ты ему тыпу як даеш на 2 тыдні гэты картридж і электронную версію гульні маецца на увазе. Ён супакойна яе праходзіць, інтэрнэт павінен быць толькі ў першы раз, калі ён правярае ліцэнзію, пасля гэтага тыпу ты можаш у партатыве браць з сабой. Мне здаецца, што вось усё, што тычыцца зараз Nintendo Switch, гэта тое, што зараз ідэальны момант, калі у вас няма свіча, набыць сабе Switch Lite. Ніхера не каштуе новы, ну як ніхера, ён каштуе нармальных грошай, ён каштуе 220 евро зараз, вось 220-240 у залежнасці ад крамы. Вось на аўтарычкі яны каштуюць прыблізна па 160 евро, таксама можна набыць. Вось ці што у яго вельмі лёгка зараз, паўно сервісаў, у якіх можна паставіць туды чып адразу з прашыўкай. У Вільні гэта каштуе 40 евро. Вось я не ведаю, як у Беларусі, але я ўпэўнены, што і там хапае людзей, якія гэта робяць. Вось. А яшчэ гульня, якая цябе знаёміць з новым сычом, будзе каштаваць 10 евро. Ну, як і заўжды. One to Switch каштаваў 30. Таму... Здесь нават на плойке 5 бясплатна. Ты так кажаш, нібыта гэта нейкае здзіўленне. Стандартная прэзентацыя Nintendo. Нічога такога... Ну, гэта... Дядька, разумееш, гэта гульня, якая павінна цябе пазнаёміць з кансоллю. Ну, пазнаёмішся праз Mario Kart. Ну, пиздец. Я ввогуле не бачу. Я не бачу настолькі моцнага скепсісу, вось як ты зараз яго бачыш. Я, типу, які сэнс? Навошта было выпускаць гэту кансоль? Навошта? Асабіста за такі кошт? Бля, камон. Гэта вось ты зараз кажаш вось літаральна як чалавек, які вось тое ж самае, што казалі людзі, якія калі прэзентавалі першы Switch. Нахуя нам гэтай не да, што яны там казалі, не да PSP, нахуя гэтыя джойконы, якія адсоединяюцца, якія ўсё роўна праебуцца. Нахуя падстаўка, нахуй покупаць гэта Зельда за 500 евро. Што табе даць другі сыч у параўнанні з першым? Просто, блядь, чувак, што даваў Xbox Series у параўнанні з Xbox, які там да Xbox Series быў? One? Xbox One. Гэта таксама было мінорна абнаўленне. У цябе нават інтэрфейс не змянілі. Гэта была просто тая ж самая кансоль, толькі з крыху прамацаваным жалезам. Тое ж самае, чувак, што табе моцна давала пры, там, на прыкладзе пераходзе, ну ладно, PSP, PS Vita, там было зразумела, там хаця б дадалі, блядь, сэнсорныя экраны, гэтак далей, гэтак далей. Але там таксама з большага абнаўлення атрымалася мінорнае, таму што усе функцыі, якія дадалі у PS Vita новую, імі не карысталіся, а карысталіся проста як звычайна кансоллю, а гульні, якія падтрымлівалі ўсе фішкі, іх там літаральна было да 5, тыпу. Нават і 5 можа не назбіраецца. Вось. Таму гэта проста другая, ну, тыпу, табе напісалі Nintendo Switch 2. Гэта і ёсць Nintendo Switch 2. Тыпу, вось, вы чакалі крыху больш магутную, больш раздзяляльная здольнасць, больш памяці. Людзі гульнічаць. Больш магчымасцей. Ну, гульні выйдуць, блядь, гэта Nintendo. Ну што, яны заўжды цябе будуць заваліваць. І, павер мне, блядь, мульціпляцоўкі там таксама завязуць вельмі шмат. Не, зразумела, што колда з'явіцца, так, і... Так. Яшчэ Microsoft партуе новыя гульні, яны з задавальненнем там умоўна тое, што ў апошняе выходзіла там на геймпасе апошні год. Я не ведаю. Калі вы хочаце пазнаёміцца з геймінгам, бярыце першы Switch. Ну, я кажу, што нават Switch Lite лепей. Калі вы хочаце, ну, типу, вам не прынцыповы памер, бярыце, блядь, Steam Deck. Ну так. Я ў Steam Deck я бачу значна больш сэнсу, чым у другім сычы. Ну, зноў-такі, пакуль. Пакуль не з'явіцца новых гульняў. Ну, добра, а там іх эмулююць. Не.
Steam Deck эмуляваў не Switch, ён эмулироваў Wii U. І тыя гульні, якія выходзілі ты пачакай. На Wii U, ён эмулироваў. Потым з'явіўся эмулятор, які эмулироваў і Switch, але калі ты памятаеш, яго заблакавалі. Зараз ёсць тыпу іншыя эмулятары, але гэта ўсё роўна. Гэта зноў-такі, гэта гісторыя не пра тое, што ты спампаваў гульню, запусціў і яе гуляеш. Гэта гісторыя пра тое, што ты ябешся максімальна з запускам. Я, як чалавек, які запускаў Wind Waker на Steam Deck'е, магу сказаць, што гэта не проста ты усталяваў сабе эмулятар і запусціў на ім Wind Waker. Хаця гульне 15 год, прабачце. Вось, таму часткова я раздзяляю твой вось гэты скептыцызм. Але гэта тое ж самае, як па мне, як было і з першым свічом. Калі ласачка, пачакаем 2 годзіка. Я нікуды не спяшаюся. Вось. Ну, кароче, так. Што яшчэ? Ну, мне здаецца, адна з самых такіх галоўных, громкіх навінаў, якая тычылася першага свіча, гэта ж Duskblades. Гульня ад From Software. Так. Таму што яны проста упорна не прызнаюць тое, што яны згубілі білд Bloodborne, такія. Та мы вось, гэта тыпу блізка, гэта каля. Ну так. Але выглядае прышпільна. Выглядае прышпільна, выглядае прыблізна. Улічваючы, што гэтым займаецца асабіста Міядзакі, то выглядае... Вы памятаеце яго хадзячы замак? Ну, праз нейрасетку апрацавана. Вось. Гэта PvP, PvE. Короче, яно. PvE. Так. Гэта нешта накшталт таго, што зараз выпускаюць по Bloodborne, то бок гэта гульня, дзе можна з сябрамі валіць босаў, дзе будзе яшчэ PvP. Так, і мне здаецца, што гэта Elden Ring. Мне здаецца, што гэта яшчэ адна гульня From Software, якая будзе назаўжды заперта на адной пляцоўкі. Таму што і гэты білд прыйбуць. Так. Ну, вось халера яго ведае. Тыпу, па мне выглядае як нешта паміж Monster Hunter'ам і Bloodborne'ам. Та не, гэта літаральна Bloodborne. Тыпу у вампірскім сеттынгу. Усё, у цябе ёсць, як я разумею, які горад, у цябе ёсць хвароба гэтых усялякіх вампіраў. Ты ходзіш, усіх вырзаеш. Выглядае прышпільна. Ну, выглядае прышпільна. Ёсць нейкі вось гэты налёт паміж стимпанкам і Dark Souls'ам. О, железны чалавек. Ну, так. Ну, бля, час пакажа насамрэч, што ад яго чакаць, але ну мне здаецца, што гэта будзе просто стандартны Souls-like, плюс From Software зараз якімі з'яўляецца Bloodborne. From Software яны ж зараз сябе спрабуюць вось у гэтых сесійных штуках, і вось як сабе пакажа новы онлайнавы Elden Ring, здаецца, вось там мы будзем адчуваць прыблізную сярэднюю тэмпературу па палаце, якая адбываецца ў Bloodborne. Ой, Bloodborne у Duskwood'е. Duskblade. Ну, усе назвы пераблытаў. На жаль, нармальнага геймплею не паказалі. Вось адзінае, што можна зразумець, што ў гульне можна таксама прыгаць. Дзякую вялікі. Вось, спадзяемся, што будзе гэта цікава. Не ведаю. Хайпаваць па ёй не вельмі хочацца, таму што для мяне Dark Souls скончыліся на другім Dark Souls. Заходзіць чарговы Souls-like. Так. І вось мне ўжо гэтая формула, честна кажучы, крышачку запорхала, і я не ведаю, слухай, у гэтага ёсць свой аўдыторыя ёсць, то дакладна, хутчэй за ўсё, шмат стрымераў будзе, людзі... Ці вар'яты яны, так, але што парабіць? Так, таму, ну... Бля, а яшчэ ты бачыў, як будуць выглядаць скрынкі з гульнямі на другі Switch? Не бачыў. Вось паспрабуй знайсці. Мне здаецца, нават не паказвалі фізічныя картрыджы, наколькі моцна яны будуць адрознівацца. Яны будуць яшчэ і чырвоненькія замест шэрых. Ну добра, ну слухай, ты, хто збірае, тым прышпільна будзе. Вось.
Окей, бачу. Ну, слухай, добра, што абнавілі. Хаця б на полке можна будзе адрозніць... Ты, блядь, видишь гэтую великую, ну, зверху чырвоная гэта, тыпу. Гэта другі Sage. Не п'еш. Блядь, ну, Нет, дизайн уебанский, конечно. Кропки зора дизайну, все нормально. Ты... Глянь, дядька, ну погляди, як першие чувак, аккуратненько галоўнае для картрыджэй, каб яны адрозніваліся ад першага Сыча. І не каштавалі 80 евро. Каб чалавек паставіў гэта ўсё на палічку, і у яго ўсё выглядала выдатна, калі яны стаяць адзін за адным. Мне гэта выглядае, быццам бы ведаеш, нехта табе запісаў дыск, даў табе коробку, але туды бумажку гэта выглядае толькі табе. Бля, да не, выглядае уебанскі. Ай, камон, гэта ўсё. Ну добра, раз мы з табой затронулі гэтую тэму, давай паразмаўляем пра тое, па-першае, колькі гэта будзе каштаваць. Вось, таму што акрамя таго, што сталі вядомы цэны на гульні, то на кошты на прыстаўкі, то кошты на гульні яны крыху будуць адрознівацца ад таго, што мы прывыклі. Зараз мы прывыклі, што ў нінкі full прайс гэта 70 евро. Вось, зараз гэта змяняецца, таму што Mario Kart World за фізічную копію будзе каштаваць 90 евро, вось, і 80 за лічбу. Street Fighter 6 будзе каштаваць 60 за картридж, Kirby 80 за картридж, Zelda Tears of the Kingdom 80, а Breath of the Wild на Switch 2 на картридже фізічным будзе каштаваць 70, то бок гэта там нічога не зменіцца. Але, ну, мы, я думаю, што семікрокавымі просто набліжаемся до 120 за гульні, чакаем GTA 6, вось. Таму што усе ж уже, хто могуць, кажуць, што гульні павінны каштаваць болей, але, бля, я ў гэтым бачу такое уебанства. Вот, глядзі, я ж звычайна набываю нават не цалкам гульню. Я ж набываю гульню, а потым на яе выпускаюць DLC. Вось, якія таксама каштуюць як палова гульні. DLC звычайна каштуюць яшчэ як палова гульні. DLC звычайна 2. То бок, калі мы берем ты же самы Breath of the Wild, там, мне здаецца, 35 евро каштуе DLC, і іх 2 штукі. Вось, то бок мы накидываем гэта 140 евро за гульню, каб атрымаць усё. Вось, што, вось што мяне палохае. Нібыта, блядь, ёсць адчуванне, што мы з вами плацім 70 евро за гульню. Так. Ёсць адчуванне, што калі мы хацім пагуляць у гульню цалкам, мы за яе заплацім 140. Вось. А так вы будете выпускаць гульню за 120 і яшчэ па 60 DLC. Вось гэта, канешне. І гэта пытанне не толькі да Nintendo, таму што гэта цалкам тэндэнцыя ўсёй індустрыі і, ну, канешне, там адкладваць, ну, тыпу, звычайны чалавек у Беларусі атрымлівае, ну, там, 300 баксаў, прыблізна. Некаторыя 400. Адкідваць 120 з гэтага, тыпу, трэціна з заробку адкладваць на гульні. Гэта, ну, пиздец, як па мне. Што застаецца? Застаецца ПК і эмуляцыя. Ну, як эмуляцыя? Тарантацыя. Ну, кароч, неяк так. Вось. І падбіваючы гэта ўсё, кампанія Nintendo абвясціла пра затрымку пачатку папярэдніх заказаў на кансоль Switch 2 ў ЗША. Што сталася прычынай? Прычынай стаў Дональд Трамп, які вырашыў увесці пошліны супраць усіх. Вось, я думаю, вы ўжо пакекалі наконт таго, што ён ввёў пошліны нават супраць востраваў, дзе не жывуць людзей, а жывуць пінгвіны. Ты ж бачыў гэтую версію, што гэта ён зрабіў дзеля таго, каб праз іх офшор не афармлялі? Ну, я не ведаю. Але как аформіць офшор на острове, гэтага ніхто не кажа. Так, тут яшчэ ёсць такі прышпіл, што хутчэй за ўсё формулу для разліку напісала ChatGPT. Вось, таму што, ну, тыпу, там, літаральна, калі ты робіш... Там памылкі такія ж у табліцы, як ChatGPT. Так, і нават табліцы, якую ён прыташчыў, яна была згенеравана праз ChatGPT, вось, таму што там нават бачна па отступах і па ўсяму астатняму розныя шрифты і гэтак далей, і гэтак далей. Пиздец. Я не ведаю. Мы живем у нейкай сімуляцыі, блядь. Ну так, мне... Божух, ну можна было б Дональда Трампа замяніць просто на нейрасетку.
там вось ChatGPT 4,5 выйшаў, якраз тыпу вядзі сябе Можа, як вар'ят. умнейшы быў бы. Ну так. Таму, канешне, тут мы потрапляем у сітуацыю, у якой просто вырабнік ён не будзе глядзець хутчэй за ўсё. Я даволі разгорнута пісаў пра гэта у нас у першым гікаўскім у тэлеграм-канале, калі хаце зайдзіце пачытайце, але моя мысль была ў тым, што звычайна вырабцу яму насраць на тое, што супраць яго прымяняюць нейкія тарыфы, таму што ён гэта перакладвае на спажыўца заўжды. І калі кансолі падаражалі на прыблізна там на 10% у Амерыцы, то ён просто для азіяцкага і еўрапейскага рынку зробіць яшчэ па плюс 5% для таго, каб гэта адбалансаваць і атрымліваць прыблізна той же самы прыбытак, які бы і быў. Плюс наверх будзе вельмі моцна пакутаваць лагістыка, і толькі праз лагістыку мы таксама яшчэ будзем бачыць падвышэнне кошту. Вось, таму, ну, здаецца, ўсё ж такі ПК гэта не так дорага. Ты пачакай. Там зараз яшчэ будуць відэакарткі не па 1000, блядь, па 5. Дакладна. Ну, слухай, магчыма, гэта... Я бачу ў гэтым нейкі просто... Дзякуй, дядя Дональд. Непамерны жах, які просто будзе адбывацца ў бліжэйшыя гады ў індустрыі. Зато дзед у гольф пагуляў. Ну так. Бля, мне нават зараз сорамна, што я казаў, што то ён жа адэкватны. Ну, не. А ты казаў, што ён адэкватны? Не, добра, я казаў, што 2017 ён хуйню, але ён добры бізнесмен. Але які бізнесмен, ён... Кароч... Я чытаў тэорыю аб тым, што ён тыпу гэта робіць, каб там опусціць акцыі, опусціць крыпту, усё гэта набыць, а потом тыпу усё пойдзе ўверх. А вызначылася, што он просто літаральна пёзнуты. Ну так. Зато не стары Байден. Так. Ну, кароч, Байден добры быў. Трамп абвясціў, што пошліны будуць да 50%. Вось гэта накіравана на аднаўленне эканомікі краіны, але абсалютна усе эканамісты кажуць, што гэта просто разгоне інфляцыю, прычым вельмі моцна. Так, і потым, ну, тыпу, інфляцыя гэта не тая рэч, якая хутка зніжаецца. Просто хочацца... А дзе Расія? Хочацца нагадаць, што калі вы разганяеце інфляцыю, хутчэй за ўсё яна застаецца прыблізна на тым жа паказніку, вось, а потым гэта прыводзіць да дэвальвацыі і дэнамінацый. Вось, як беларусы мы гэта добра ведаем. Ну, іх жа такое ўжо было, там, калі? Пры Трампе зноў-такі, калі ён уводзіў гэта ж самыя тарыфы супраць Кітая. Не, у іх жа быў нейкі вельмі моцны эканамічны крызіс, але... У 8-м. Не тое, што ў 8-м, нават 1913. Вялікая дэпрэсія. Так. Ну, оно там крыху з іншым было сувязана, але таксама. У іх там гэта было сувязана з рынкам працы і з рынкам, ну, увогуле з рынкам труда. Так, сярод усіх гэтых краін няма двух. Угадайце, якіх? Усе мы ведаем. Пиздец. Краіна 404. Вось. Добра, што яшчэ у нас адбылося? Майнкрафт у кіно. Што тут было? Так, вось, он сабраў на папярэдных паказах 10,55 мільёна $, і гэта вельмі добры вынік для экранізацыі відэагульні. Так, пры гэтым рэйтынгі на Rotten Tomatoes і там 48%. Так. Вось. То бок е літаральна разнеслі. Ну, і не разнеслі. Існуе кіно нашмат хужэй. Гэта, ну, тыпу, гэта кіно, каб схадзіць са сваім 6гадовым сынам ці дачкою. Давай так, гэта кіно для твайго 6гадовага сына. Дарэчы, злілі ж на торренты версію з папярэдняй графікай, то бок без VFX-аў, вось, і ўсе пачалі крычаць, што гэта фінальная графіка, і што яны ўсе ад гэтага прыхуелі, і што яно там неяк вось такое вось кепскае. Цікава, як у ролі гэтага, адной з галоўных роляў гэтага сяго глядзіцца Джейсон Момоа. Я бачу кадры. Такі... Бля, не. Ну,
слухай, гэта кіно было створана для дзяцей. Так. Магчыма, дзецьмі, я не ведаю. Магчыма. Вось, але хтосьці здзіўлёны таму, што адна з самых паспяховых гульняў сярод дзяцей набрала ў кінотэатры шмат грошай. Ну так. Таксама факт. Тыпу, няма нават чаго абмяркоўваць. Гэта было зразумела спачатку. Гэта табе не які-небудзь дум. Неяк не так даўно на свечы спрабаваў запусціць Майнкрафт. Вось, ён у мяне спампаваў нейкае абнаўленне чарговае. Я ў яго зайшоў і зразумеў, што я не разумею, як зараз людзі гуляюць у Майнкрафт. Таму што я пампаваў Майнкрафт на Xboxе. Я калі, я ў яго зайти не мог, бо я не разумеў, адкуль усё. Там крама ёсць. Так. Як апынулася. Так, ёсць. Бо, у мяне ніколі не было ліцэнзійнага Майнкрафту. І вось гэты быў першы раз, я такі... У мяне з'явіўся ліцэнзійны Майнкрафт, таму што я набыў яго на картрыджы за, пазнічкі ў топа-цэнтры за 15 еўра. Такі, ладно, няхай будзе. Я ў геймпасе просто паспрабаваў. Вось ніяк нешта Майнкрафт не чапляе. Няма такога, каб вось зноў у яго хацелася пагуляць. Па-першае, калі Майнкрафт выйшаў, я ўжо ва ўніверы навучаўся, і у мяне не было вось гэтага тыпу дзіцячага вау праз тое, што пясочніца нейкая. У мяне было вельмі шмат гадзін у Майнкрафце. У мяне не тое, каб вельмі, мне здаецца, я ў яго гадзін 50 нагуляў з сябрамі на нейкім там пірацкім серваке. Вось, таму неяк так. Я прапаную, дарэчы, апошнюю навіну, таму што нам ужо хапае тут гадзіна 48. Пачыналі Тэслай, сканчваем Тэслай, дакладней не Тэслай, а зноў-такі Ілоном Маскам. Так, нейралінк пачала шукаць добраахвотнікаў для імплантацыі нейрачыпаў па ўсямім свеце. Вось. Я б уже не давяраў бы. Вось, гэта дакладна мой поінт. Яго нахер, ён там запусціць свой, ён потым, нейралінк перайменуе ў які-небудзь X-лінк. Крыптуючы праз цябе будзе фарміць. Дакладна. Другого красавіка 25-го падаць заяўку на ўдзел змогуць жадаючыя з любой кропкі свету, паведаміла кампанія ў сваім блогу на X. Вось, які нахуй X? Гэта Twitter. Вось. Кампанія шукае людзей з тэтрапlegіяй, таксама вядомы як квадрыплегія. Вось. Што гэта і морці. Вось, я выбачаюсь, калі ў кагосьці тут ёсць тэтраплегія ці квадраплегія, калі я вас абразіў. Так, гэта параліч верхніх і ніжніх канечнасцяў з-за траўмы спіннога мозгу або бакавога аміятрафічнага склерозу. Гэта тая хрэнь, якой хварэў Стив Джобс? Стив Джобс. Ой, блядь. Стив Хокинг? Стивен Хокинг, так. Стив. Нейралінк... Стив Джобс. Блядь. Нейралінк збольшага робіць прышпільныя рэчы, але тое, што Маск у іх кіраўнік... Неяк даверу няма. Так, вось. Тыпу, сёння яны табе ставяць чып у галаву, а заўтра ты пойдзеш галасаваць за Трампа. Ты хочаш сказаць, што ў ўсіх рэспубліканцаў чып у галаве? Памятаеш гэтую вакцынацыю супраць ковіда? Яно. Вось, таму... Ковід быў 5 год таму, калі што. Божух, на ковід быў 5 год таму. Вельмі шмат пандэмія, усе сидзелі дома. Так. Я неяк не так даўно я гатаваў нейкую херню на вішэру, і ў мяне проста стаяў ноутбук, і на ім была запушчана YouTube, і у мяне пераключылася відэа на наступны, і включыўся агляд на Animal Crossing якогасьці блогера, які записывае яго падчас выйсця. Ён кажа, вось ідэальная гульня для таго, каб вось перажыць весь гэты пандэмійны пиздец, вось, праз тое, што... Гэта яшчэ не пиздец. Такой, чувак, ты просто нахуй не ведаеш, што было далей. Вось, і тыпу пандэмія і пасядзець дома — гэта адзін з самых добрых часоў, якія ў мяне былі. Я там гуляў у Animal
Animal Crossing, і мне было максімальна добра. Бля, так. Вось, таму памятаеш... На вельмі прыемнай ноце мы сканчваем гэты выпуск. Так, все. Дзякуй усім, што паслухалі, застаўляйце каментары, падабайкі. Вось. Мы ўсё яшчэ жывыя. Так, мы нават па вам сумавалі, спадзяёмся, вы па нам таксама. Вось, там лайк, шэр, патрыён, усё ўнізе, там можна ўступіць у наш тэлеграм-канал ці занесці грошы і ўступіць у літарачку. Так.